Добрый день усім добрым людям. Сегодня я на могілках у вёсцы Вусці Клічаўскага района. І вось што знайшоў незвычайную такую агарожу вакол могілкі. Зразумела, тут камянік кругом ляжаць. Давно было, но вось такую агарожу я бачу не упершыню бачу, як яе нехта зрабіў так якасна. І такі паставіў і слупы, і штакетнікі, замацаваў усё. Уже і крыжа таго няма, а можа яго ніколі не было, які камень ляжаў. Але вось такое я бачу упершыню. Вось яшчэ одна драўляная агарожа. Гэта зусім старая і не так якасна зроблена, але тым не менш тут захаваўся крыж. Калі лічыць па суседнім могілкам, то гэта можа яшчэ з 40-х гадоў спачатку сталося. А вось для параўнання, бачыце, якая агарожа могілкі, як зроблена. Каваль рабіў сапраўдны. Вельмі прыгожа. На жаль, зараз ніхто не даглядае. Уже і крыж тут прагніў, але нехта вось ляжыць тут. І такія агарожы ёсць. Ну, якая гайка незвычайная, а бачыце, як зроблена. Прастаяла доўгія гады і яшчэ столькі ж пастаіць.